Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайф, і я, Саша Чарнуха. Гэта канал з канцэртамі ў Беларусі, таму што ніхто не зможа адняць у нас права танчыць і спяваць на канцэртах любімых музыкантаў і гуртоў. І сёння вас чакае сапраўды легендарны драйвовы выступ. Я з радасцю прадстаўляю вам гурт «Вольскі»! Я еду па восеньскім лісці, еду я праз дзіцячыя сны, еду я па пагорках і выспах, па дарогах зімы і вясны. Я еду туды, дзе светла, дзе лунае паветраны шар, дзе ветрась напоўніцца ветрам, дзе сонцам асветліцца твар. Усё на крыві, усё на касцях, усё шматзначна і адназначна. Я маю свой герб, я маю свой сцяг, я маю свой край, дзе дыхаць мне смачна. Я еду праз шэрыя вёскі, еду я цераз знакі бяды, я еду праз кропкі і коскі, я еду адсюль туды, туды, дзе ўсыходзіць зола, дзе падае снег долу, дзе свеціць калядная зорка, дзе гарыць кубанскае кола. Усё на крыві, усё на касцях, усё шматзначна і адназначна. Я маю свой герб, я маю свой сцяг, я маю свой край, дзе дыхаць мне смачна. Я еду па вечным брудзе, за брудам не бачна зямлі, калісьці нучнасці будзе вось столькі, што і калі. Наеду альбо парыну на хвалях студзёных вятроў. Я еду ў сваю краіну на першую сотню гадоў. Усё на крыві, усё на касцях, усё шматзначна і адназначна. Я маю свой герб, я маю свой сцяг, я маю свой край, дзе дыхаць мне смачна. Усім прывітанне. Асаблівае прывітанне тым, хто нас глядзіць зараз у нашай роднай Беларусі. Вітаем вас сардэчна адсюль, з нашай канцэртовай студыі. Заставайцеся з намі. Прывітанне, сябры, прывітанне! Як прыходзілі к нам партызаны, гаманілі лясы і паляны. Гаманілі лясы, паляны, як прыходзілі к нам партызаны. Акупанты прыйшлі, імя легіён, але нас не спыніць, але нас не стрымаць. І нешта знову давядзецца капаць кулямёт, і нешта знову давядзецца страляць. Мы партызаны, лясныя браты, мы партызаны, вайной мы на ты. Мы партызаны, любім наш край, ачысцім наш край ад чужынскіх зграй. І нашыя людзі, нібы павукі, распаўзуцца на ўсе, на чатыры бакі. І будуць радзіму сваю вызваляць, страляць пад рукі, скідаць цягнікі. Мы партызаны, лясныя браты, мы партызаны, вайной мы на ты. Мы партызаны, любім наш край, ачысцім наш край. Ein, zwei, drei! А потым мы вып'ем з табой самагонкі за нашыя пушчы, лясы і пагоркі, за вольны наш край, за канец вайны. Мы партызаны, беларускія сыны! Мы партызаны, лясныя браты, мы партызаны, з вайной мы на ты. Мы партызаны, любім наш край, ачысцім наш край ад чужынскіх зграй. Заставайцеся з намі, не пераключайцеся на дзяржаўныя тэлеканалы. На БТ, так. Ціха. Што за рэклама? Перастаньце. Вось і насталі гэтыя дні, нас разглядаюць. Катуй мяне, не катуй мяне, мяне, ратуй мяне. Немагчыма радавацца, шкадаваць няма чым, нам няма куды дзявацца. Катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне. Што мы хацелі, нам не зрабіць. Свежых вінаў нам не здабыць. Мы будзем слухаць самі сябе. Ты не катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй. Не катуй мяне, мяне, ратуй мяне. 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 Вот это моц. Дзякуем, Вот это магутна. дзякуем. Прывітанне, прывітанне, музыканты, прывітанне, спадарства. Вельмі рады вас бачыць на нашым праекце «Сепультура Лайв». Мы атрымліваем вельмі шмат паведамленняў у нашым чаце. Ведаеце, адкуль нас глядзяць сёння? Адкуль? Мексіка, ЗША, Швейцарыя, Італія, Нямеччына, Польша і, канешне, шмат-шмат Беларусі. Прывітанне з Кунцаўшчыны, прывітанне з Магілёва, прывітанне з Полацку і шматлікіх беларускіх гарадоў. І прывітанне вам, сябры, дзякуй за тое, што глядзіце нас сёння. Вы так драйвова пачалі, што ў мяне ўжо валасы назад. Сур'ёзна, вы ў суперкрутой форме, трэба адзначыць. І Мы яшчэ толькі тры песні сыгралі. Вас чакае, спадарства. У нас ёсць закрыты чат для тых, хто падтрымлівае «Сепультуру і лайф» штомесяц, і там ужо ёсць сет-ліст гэтага канцэрту. Таму людзі ведаюць, што іх чакае, а чакае наперадзе шмат усяго магутнага. У мяне для вас пытанне. Сёння у вас канцэрт у Беларусі, таму што гэта канцэрт для беларусаў па ўсім свеце. Яго можна глядзець і з Беларусі, і з іншых куточкаў, куды зараз гурт «Вольскі» не можа даехаць. А ці вы памятаеце свой апошні канцэрт у Беларусі? Якім он быў? Ну тут, гледзячы, што лічыць апошнім канцэртам, апошні такі вялікі канцэрт, ён быў, праўда, без квіткоў, але мы паспелі яшчэ ўскочыць у цягнік, і мы згралі ў пясочніцы. Это такая гастрапляцоўка вялікая была ў Менску, ў цэнтры гораду. Вось, і мы неяк сарганізаваліся, і за некалькі гадзінаў да пачатку мы абвясцілі, што канцэрт будзе. Тады яшчэ не так хутка разгортваліся гэтыя сілы хуткага разгортвання. І нешта, ну, у іх там нейкі збой адбыўся. Карацей, мы отыграли этот канцэрт, і там было просто неверагодна шмат людзей для Менска. Я памятаю, што просто вот было так. Ну, вельмі шмат людзей. Нават, напэўна, была недасканалая апаратура для такого канцэрту, бо ніхто не чакаў, што столькі збярэцца. І там была такая смешная, ну, смешная і драматычная сітуацыя. Бо мы там, нам такую грымерачку зрабілі ў адной кавярні, якая не працавала на той час. І мы там перапраналіся. І тут прыбегае Яна, наша менеджерка, і говорит: «Все, приехали уже это космонавты». Мы такие: «А гэта, оказывается, просто приехал некий. Мотоциклист у шлеме. Ну і ён выглядаў так адмыслова, ну, весь у чорным быў, і чорны шлем у яго быў. Ну і потым все накрылася, ну не накрылася. У Джей Морса потым накрылася, не атрымалася ім правесці. У этой самай песочніцы. Яшчэ быў у нас канцэрт, я не ведаю, здаецца, быў пасля. Ну, гэта там мы играли кароткім складам, мы играли акустыку такую з кахонам у цэнтры Гародні, это калі ў Гародні здаліся мясцовыя ўлады і сказалі, што Гародня One Love. Перамог народ, ладно, халера з ім. Ну і потым ім прыслалі там іншае кіраўніцтва. Але гэтыя некалькі дзён, вот мы паспелі за гэты час на плошчы, на самай галоўнай плошчы ў Гародні, і там было наогул просто, ну, паўсюль былі людзі, это было нешта такое неверагоднае. Сябры, хто быў на гэтым канцэрце, пішыце ў чат. Толькі ціханька пішыце, калі для вас гэта бяспечна зараз. Слухайце, у вас былі і онлайн-канцэрты, я памятаю, у 20-21 годзе, калі вось былі кавідныя абмежаванні і нельга было выступаць. Ці камфортна вам увогуле вось гэтым онлайн-фармаце? Ну, трэба сказаць, мы крыху адвыклі ад гэтага фармату. Але для мяне, я не ведаю, як хлопцы, но для мяне заўсёды адчуваецца фідбэк нейкі, нават калі это онлайн. Адчуваецца, калі мала людзей, калі не сильно глядзяць, калі не вельмі падабаецца матэрыял, і наадварот, адчуваецца, калі вельмі класна заходзіць. Это, ну, бо мы мелі, я меў такую, не, Алесь там таксама пару разоў падыграў, быў такі сусветны онлайн-тур. І мы для кожнай краіны, для Злучаных Штатаў, для Ізраіля, для Польшчы, для Нямеччыны. Але у адным патайным месцы. Так. Якой нельга цяпер называць. Вось мы там поставили апаратуру, таксама былі дзве камеры. Ну і мы играли для кожнай краіны свой рэпертуар. Для Беларусі таксама потым было. Ну, гэта ўжо хутчэй за ўсё гэта самыя былі апошнія, найапошнейшыя канцэрты, таму што пасля гэтага мы ўжо праз пару месяцаў. Дваравыя канцэрты яшчэ ж. Ну двара... Дваравыя канцэрты. Дваравыя, ну дваравыя это да восені, так. Былі. Было такое, памятаю. Да, мы там вас, дзе вы кватэру здымалі, мы таксама играли. Да, там калісьці на Парніковай і отыграли, і пад'ехалі адразу бусікі, але не выходзілі. Мы паспелі, Ну, паспелі з'ехаць. Я один раз, одного разу граў на Залатой Горцы, і стаяў весь час бус. І калі мы ехалі туды, мяне там падвозіў адзін прыяцель, і мы пад'язджалі, я кажу: «Ого, Игорь, это ж хлопцы». И он говорит: «Ну, а як ты будешь играть?» Я кажу: «Ну, трэба играть, ну я ж уже не соскочу». І я выйшаў, яшчэ халаднавата так было. А яны сядзяць і не выходзяць з этого буса. І я так, ну, першыя дзве песні крыху скамечаны, неяк так не было, неяк так не утульна, а потым неяк ты раздухарыўся, там, ну, пайшло неяк само по сабе, я ўжо забыўся на іх. Но яны так і не выйшлі. Но зато потым нейкія маладыя паэты вырашылі прадставіць сваю творчасць. Вот іх тады яны выйшлі. Ну, на жаль, шкада, што так. У такіх абставінах мы жылі, у такіх абставінах зараз жыве краіна. Але вы, спадарства, чулі, што музыканты кажуць пра онлайн-канцэрты. Яны чуюць ваш фідбэк, таму давайте дададзім яшчэ парка у наш чацік. Падтрымлівайце музыкантаў і праект данатамі, таму што я нагадаю, што мы існуем без усякай фінансавай падтрымкі і толькі дзякуючы вам, гледачам, канцэрты могуць адбывацца і працягвацца. А у мяне зараз пытанне не зусім пра творчасць, не зусім пра музыку. Лявон, усе ведаюць вас на сцэне, усе ведаюць вас як легенду музыкі. А як выглядае вось зараз побытавае жыццё Лявона Вольскага? Звычайнае побытавае жыццё у Варшаве. А што пра гэта распавядаць? Як ва ўсіх, ну, як ва ўсіх, я хаджу ў краму, езджу кудысьці там на Беласточчыну, у вёску адну. Выгульваю сабаку. Все як ва ўсіх. Легалізуюся з пераменным поспехам. Всё Як усе. поспехі? А? Як поспехі з легалізацыяй? Ну, пераменныя, я скажу. Ну, пакуль што все на пэўны час усё досыць нармальна, там паглядзім. Ну вось, дарэчы, я бачу, што у вас нядаўна з'явіўся сабачка ў сям'і. Як вы ўвогуле прыйшлі да гэтага рашэння, як змянілася ваша жыццё? Мы не прыходзілі, справа в том, што у нас быў сабачка, мы уже прыехалі з сабачкам. Но той сабачка, на жаль, ну, кепска, напэўна, перажыў 4 дні на мяжы, от его так перапраўлялі сюды. І пасля гэтага стрэсу, он некалькі гадоў он пражыў, но не вытрымаў ўсё ж такі. Ну і мы завялі такого, так, амаль такога самага, толькі таксама гэта такса, ці то па-польску ямнік, толькі это такі модны, іх мала. Такі жорсткапоўсны цяпер. І это першы раз, калі мы завялі хлопчыка. Дагэтуль у нас былі дзяўчынкі, сабакі. Яны спакайнейшыя, безумоўна, хлопчыкі больш такія агрэсіўныя, больш такія нораву болей. Ну што, ну, сабак заўсёды мы, дарэчы, калі у Менску это все адбывалася, у нас быў сабака такса і сфінкс кот. І вось яны нам дапамаглі вельмі перажыць гэтыя часы, якія, ну, вельмі цяжка, трэба сказаць, было перажываць. Ну, все глядзелі на іх, як яны дурэюць, балдзеюць, это было вельмі смешна. Мы пастаянна здымалі. Яны сябравалі паміж сабой? Яны сябравалі, так. Ну, яна была старэйшая, такса. Ну, яны разумныя. А кот быў спачатку зусім малы, ну, яна яго там ахоўвала, вылізвала. Ну, потым ён вырас і пачаў кепска паводзіцца. У дачыненні да яе, ён яе кусаў, біў пастаянна. Но она это прымала як належна, ну, што зробіш, это ж подлеток, ну ладно. Но она падыходзіла да нас і скардзілася. Ну, што гэта такое? Ну, і тут ззаду падбегае монстр і кусае за галаву. Уяўляю сабе гэтую карціну. Хлопцы, у мяне пытанне да вас. Па вашых увогуле творчых біяграфіях можна зняць неблагі серыял. У мяне нават квіз быў, здагадайцеся пра гурт, у якім не ўдзельнічаў Мышкевіч. Ніхто не ведаў дакладнага адказу на гэтае пытанне. Я, может быть, Саня сам и не ведаю. Это адказ. Ну, час ад часу мне прыходзяць такія думкі, што а где я, можа, не іграў яшчэ? Ну, можа, камусьці па тэліце запрапанаваць, ну, хаця б онлайн, але такіх гуртоў, можа, і не засталося. Я Ну, у мяне таксама такое ёсць адчуванне, ведаеш, я шмат нібыта ведаю пра беларускую музыку, але вось тут у мяне такое пытанне зорачка, такі: так, Мышкевіч тут быў ці не быў, быў ці не быў. Пытанне не пра гэта. Які, хлопцы, для вас праект, для кожнага паасобку, самы важны і памятны? Давайте не будзем любімы казаць, каб Лявон не пакрыўдзіўся, але вось, ну, важны і памятны. Я не пакрыўдзіўся, я запомніў просто. Слухайце, ну, добра, я скажу тады. Маё жыццё 100% раздзялілася калісьці до як музыкі, як творчага чалавека до Лявона і пасля Лявона. Гэта так было. І другое, што я, конечно, что сказаць, калі я працаваў з Сергеем Михалком, для мяне гэта было важно вельмі, пераезд мой, можа быць, в Кіев, таму што да Кіеву. Для мяне гэта якраз такі зямелька, ну, я даведаўся, што такое Кіев. Дзякуючы таму я даведаўся, што такое Украіна і што яна для мяне на сённяшні дзень значыць. Это вельмі істотна для мяне. Таму я маю на увазе, гэта, конечно, вельмі вызначальны гурт у маёй кар'еры музычнай. Але тым, чым я натхняўся, я скажу зараз, ну, не любімы, ніяк любімы, і Лявон это ведае, все это ведаюць, і падобная нават творчасць моя, которую я раблю, то бок, ну, Супербулс, гурты альбо штосьці дзесь я спяваю, все, конечно, кажуць: «Ну, это вот там як Лявон, тут где-то гэта і Лявон», конечно, таму што гэта непасрэдна на мяне якраз таки непасрэдна самы, можа быць, моцны ўплыў маёй творчай кар'еры, натхніла мяне. Увогуле, я маю на увазе займацца музыкай, тое, што я на сённяшні дзень музыка прафесійны, который зарабляю музыкай. Дзякуй. Хлопцы, што у вас? Да, і вось я згодны. У мяне штосьці падобнае, як у Сані, до моманта, як мы пачалі граць з Лявонам, я граў таксама ў розных там гуртах, у розных праектах, але калі мы у 13 хіба годзе, да, Лявоне, пачалі ці 14? Першы раз была з Крамбамбуляй. З Крамбамбуляй, здаецца, 13, не ў 12 хіба? Да, і для мяне вось гэта асноўны такі праект, дзе, ну, як бы я сябе тут адчуваю так больш. Конечно, шмат было яшчэ і ёсць розныя, так, сустракаюцца розныя праекты. У мяне свой ёсць праект Optimist Project, дзе я, ну, граю такую сваю больш гітарную музыку. І розныя такія працы. Тут таксама ўжо ў Варшаве шмат было такіх праектаў і працы з польскімі музыкамі. Калі я сюды пераехаў, я пачаў тут шмат хадзіць на джэмы, знаёміцца з рознымі музыкамі, і давялося так пайграць з вельмі крутымі прафесійнымі музыкамі з Амерыкі, якія тут таксама выступаюць у Варшаве. Часто. Так што шмат, але ж гэта што? Я лічу, што гэта яшчэ пачатак. Так, разагнаўся. Нам так. Для мяне, напэўна, гурт «Крамбамбуля», таму што гэта былі такія самыя лепшыя часы ў маім жыцці. І таму і таксама мы тады атрымалі досвед прафесійнай запіси з Нора. Таксама, Ну, 15 год, так? Вельмі цікава. 14. 14. Таму «Крамбамбуля». «Чырвоны штраль» альбом, так? Так. Дзякуй вам. Дзякуй. 25 сакавіка будзе канцэрт «Крамбамбулі». О, у Варшаве. акурат. І там будуць песні з «Чырвонага штралю» у тым ліку. Так што Записывайте, калі ласка, калі вам актуальна, калі вы знаходзіцеся недзе побач і вы зможаце прыехаць, то 25 сакавіка канцэрт вялікі «Крамбамбулі», квіточкі яшчэ ў продажы, таму рыхтуйцеся. А мы працягваем наш канцэрт, не забывайцеся падтрымліваць музыкантаў у чаце, данаціць, а мы працягваем. Ломаю сценарий, ломаю схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сценарий. Система своє розкручує коли, каб ти був душою і серцем кволи. Система свою запускає машину, каб ти був гэтай машини з пружиною. Система свою робить роботу, каб ти був маленьким мовкливою істотой. Система пише своє закони, каб ти все життя прожив як пригонний. Ламай сценарий, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценарий. Система своє малює портрети, каб ти жив завсьоди у стилі ретро. Система живе на користь системи, і їй допомагає у гэтым усе мы. Система свою робить роботу, каб ти був маленьким мовкливою істотой. Система рабує і забиває, і гімни про світлое завтра співає. Ламай сценарий, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценарий. Яны сцэнар адмысловы маюць, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце: душыцца ў чэргах, хлусіць і красці, сварыцца з жонкай, марнець на працы, не нарывацца, не выдыркацца, у цемры жыць і загнуцца ў цемры. Ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Зараз, секунду, мне трэба замяніць гітару. Пашу таксама. Вы можаце, дарэчы, нам дасылаць пытанні, і мы паспрабуем адказаць на некаторыя з іх нават. З Полацка, Новаполацка, Лепеля, Плешчаніцу, Лельчыцу, Бялынічаў і ўсіх іншых беларускіх гарадоў, мястэчак. Расці з грязі пачыналі, пад чакушку пачыналі, как те первые кадры. Эти нам спокойно революции, идеологи шмат стагоддзяў ціснуць б'юць. Дайте нам попить, поесть, и дайте что-то, дайте дзесьці, дайте легче и заснуть. А хто там ідзе, а хто там ідзе, а хто там панура прыйдзе у нудзе, а хто там ідзе, а хто там ідзе, нікога няма, замыкай, бо зіма. Хто там ідзе, а хто там ідзе, а хто там панура прыйдзе у нудзе, а хто там ідзе, а хто там ідзе, нікога няма, замыкай, бо зіма. Пошукі свежага ветру у горадзе з назвай Прамзона. Ранак бязорны, круцяцца, круцяцца жорны. Новыя людзі, старыя, прыходзяць на цёплыя месцы. Усё бездакорна, круцяцца, круцяцца жорны. Крутятся жорны, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Крутятся жорны, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Ціхоткія тэлепраграмы, зоркі пяюць пра любошчы, объемные формы крутятся, крутятся жорны. Хтосьці пакінуў шэраг, ланцуг не заўважыў страты. Усё ілюзорна, крутятся, крутятся жорны. Крутятся жорны, мир и спокой, крушится зерне и будем мукой. Крутятся жорны, мир и спокой, крушится зерне и будем мукой. Хочацца нешта змяніць тут, выпіць якой-небудзь колы, съесці попкорну, крутятся, крутятся жорны. Крутятся жорны, мир и спокой, крушится зерне и будем мукой. Крутятся жорны, мир и спокой, крушится зерне и будем мукой. Крутятся жорны, мир и спокой, крушится зерне и будем мукой. Крутятся жорны, мир и спокой, крушится зерне и будем мукой. Па пляне у нас размова зараз. Ну, а вы, шаноўныя гледачы і слухачы, усё ж такі не будзьце пасіўныя, пішыце нам прапановы, складайце ў нашу кнігу скаргаў і прапановаў. І, калі ласка, мы ўсё ўлічым. Калі што трэба падняць, мы падымем, трэба штось апусціць, мы апусцім. Пасадзіць — пасадзім. Выгадаваць Давайте выгадуем. без гэтага. Калі ласка. У нас ужо чат ломіцца ад пытанняў, але пачнем мы з іншага. Я ведаю, што вы сёння прынеслі для нас адмысловы лот, які сёння атрымае той, хто зробіць самы вялікі данат падчас трансляцыі. Лявон, калі ласка, распавядзіце, што гэта будзе. Так, Лявону трэба. Ну, гэта, ведаеце, нічога тут такога звыш асаблівага няма. Выйшаў на вініле, колькі ўжо год таму, здаецца, болей нават уже. Менавіта вінілавая рэдакцыя альбому 14 году, які называецца «Грамадазнаўства». Наш прадусер Сноры адмыслова зрабіў. вінілавую рэдакцыю. Таксама ён там пачысціў вакальныя трэкі, пачысціў нешта яшчэ там, зрабіў больш мадэрнова, больш сучасна это ўсё зрабіў ён. І вось атрымаўся такі вінілавы дыск, які мы з сабой возім па канцэртах. Ну і людзі паступова разбіраюць его, амаль што ўсё ўжо і разабралі. Ну і вось цяпер для таго, хто ахвяруе найбольшы данат, мы прапануем. І вы кажаце, нічога асаблівага. Гэта ж проста культавы запіс Мы прапануем вось 2014 так, года. Вось гэтую кружэлку. І на гэтай кружэлцы будуць аўтографы ўсіх удзельнікаў гурта. Так. І майце на увазе, што гэта наклад сканчаецца. І у нас у планах цяпер перавыдаваць наступны альбом «Псіхасаматыка» 16 году. Таму гэты, можа быць, і не дадрукуецца бліжэйшым часам, бліжэйшы год ці два. Так што, вот, калі ласка. Я ведаю, што ў вас ёсць планы зараз на іншы вініл, і зараз ідзе краўдфандынгавая кампанія, прысвечаная яго стварэнню. Распавядзіце, калі ласка. Так, услед за гэтым грамадазнаўствам выйшаў альбом «Псіхасаматыка». Гэта падвойны альбом. Ідэя была прадусара Снора зрабіць, тому што на гэтым альбоме суседнічаюць песні такія, ну, лёгкія з песнямі цяжкімі. І он сказал: «Давай зробім так, давай зробім палову альбому лёгкую, палову альбому цяжкую». Ну, я подумал, чаму не? Такая вар'яцкая ідэя, но нас яна подкупила сваёй навізною. Вось. Ну і вось я у 15 годзе, напрыканцы 15 года пісаў гэтыя песні. Я знаходзіўся ў розных краінах, у Швейцарыі, дзесь яшчэ. Ну, я там пастаянна пісаў нешта. Ну і вось атрымалася такая праца, падвойны альбом «Псіхасаматыка», і мы зараз плануем яго перавыдаць. І Снора зноў працуе над трэкамі. І, як казаў калісьці палітык адзін: «Прошу вашай поддержки». Ну вось, просім вашай падтрымкі ў гэтым, таму што гэта не танная справа. Так што, ну, калі ласка, пазней я, можа, ў інтэрнэце вам распавяду пра акалічнасці. Для мяне это была праца такая і цікавая, і досыць нават трагічная, потому что гэта суправаджала не самыя лепшыя, самыя горшыя падзеі майго, хутчэй за ўсё, тагачаснага жыцця. Ну і гэты нерв там захаваўся, безумоўна. Так што, ну, калі ласка, спадзяемся на вашу падтрымку. Падтрымлівайце, калі ласка, выданне гэтага вінілу, шукайце спасылку на краўдфандынгавую кампанію ў апісанні гэтай трансляцыі. Зараз у мяне пытанне ад гледачоў. Ці плануецца нейкі рэмастэрынг песень часоў Мроі? Ну, рэмастэрынг, трэба да гэтага яшчэ дайсці. Таму што рэмастэрынг можна зрабіць, рэміксінг немагчыма зрабіць, таму што страчаныя трэкі, это было вельмі даўно, гэта, напрыклад, «28 зорка» пісалася ў 89 годзе ўзімку, паміж 89 і 90. Она пісалася на маскоўскай са студыі «Мелодыі», прыязджала такая будка MCI называлася, і там трэба было всё это записывать. Ясна, што адразу всё это сцерлі, калі выдалі дыск. Ну і цяпер гэтага проста няма, і ну што, ну, рэмастэрынг нейкі можна паспрабаваць зрабіць, безумоўна. Але лепш за ўсё гэта сыграць наноў, так? Ну, мы спрабавалі, калі быў там нейкі юбілей, то мы ігралі частку песень і нават адтуль. Но яны, ведаеце, досыць складаныя. Потому что там пастаянна нейкія сольныя моманты, мяняецца рытм, мяняецца фактура, мяняецца малюнак. То гэта трэба доўга працаваць над гэтым. Але можна, ясна, што можна зграць, но там абцяжарваецца тым, што там не толькі маё аўтарства. І тэксты, і музыка, і, ну. Трэба размаўляць і дамаўляцца. Ну, паглядзім. Пакуль што вельмі шмат бягучых планаў, якія трэба здзяйсняць, і азірацца назад не кепска. Ну, напрыклад, у мяне ёсць, мне даслалі альбом «Бія поле», альбом «28 зорка», оно і так гучыць так. Ну, все чуваць, прынамсі. Што хацелі сказаць музыкі? Прабачце, я хачу вам распавесці гісторыю, пасля зразумееце, да чаго я ўсё гэта вяду. Мы аднойчы з Мікітам Мелказёравым записывалі «Жыццё маліна». Ён запрасіў мяне ў якасці госця, мы запісалі ўсё, паразмаўлялі з ім. І пасля ішлі па Новым Свяце, размаўлялі пра сваё, таму што мы з ім сябравалі амаль 20 гадоў. Вось, і было пра што паразмаўляць заўсёды. І працавалі разам. І тут бачым, ідзе па Новым Свяце у наш бок нейкі вельмі знаёмы мужчына. Мы глядзім на яго. А гэта Джеймс Хэтфілд. Мы такія: «А што рабіць?» Ну, мы вырашылі не падыходзіць, не просто, ну, неяк гэта пытанне павагі да прыватнага жыцця чалавека. Да чаго, падышлі б, сфоткаліся. Это ж хвілінная справа, что ты. Ну, слухайце, гэта, ведаеце, у нас такая пазіцыя заўсёды была, як на сафары. Назірай, але не ўмешвайся. Хай яно там само па сабе будзе. У вас такое бывае, што вы ахвяруеце нейкімі публічнымі мерапрыемствамі ці проста вылазкай у горад, таму што, ну, надакучылі людзі, напрыклад? Ну, настолькі не надакучылі, каб уже не выходзіць у горад. Я не ведаю. Мне здаецца, што калі, напрыклад, у Бана ёсць вольны час і калі ён у Дубліне, ну, он просто таксама так ходзіць, як мне распавядалі неаднаразова людзі, якія там былі. Ну, я не ведаю, но так ходзім па горадзе. Ну, падыходзяць людзі, фоткаюцца, бывае. Ці аўтограф бяруць. Ну, в этом ничего такого страшного няма в этом. Слухайце, ну вось у мяне пытанне для ўсіх па чарзе. А з кім з музыкантаў вы б увогуле хацелі б паразмаўляць і нават чарку кульнуць? Ну, Саня, мне нават няма пра што казаць, ты разумееш. Так, ну, ты сустрэў таго, каго як бы, ну. Ну покажи, Добра, покажи ў камеру. Покажу, давайте, куды, ў якую камеру паказваць. Ну, вот с этим человеком, да, который, вот, Джеймсом Хэтфилдом, с которым Саня з Мікітаю сустрэліся. А, сюды паказваць, да? Ну, вот, калі ласка, да. Вось ён ёсць Джеймс, а вось ёсць Металіка. А па сутнасці гэтага для мяне дастаткова. Гэта ж для мяне насамрэч як бы не настолькі не проста фетиш, а рэлігія ўжо. Вот і ўсё. А то бок шмат гадоў пройдзячы праз якія-то там музычныя стайлы, вучыўшы, дзе граўшы, стаў прафесійным музыкам, гэта проста натхненне і ўсё. Таму Джеймс Хэтфілд, бро. Nice choice. Ведаеш, у меня, я шчыра скажу, няма такіх там такіх куміраў, каб я выбраў кагосьці аднаго. Мне просто падабаецца. Вось не так давно прыязджаў, напрыклад, адзін з маіх любімых гітарыстаў у Варшаву, Энді Тімонс з Амерыкі са сваім майстар-класам. Мне пашанцавала на яго трапіць і з ім трошкі так паразмаўляць. Ну, гэта было круто, класна. Гэта вельмі натхняе на далейшую творчасць і гэтак далей. Ну вось, неяк так. Ну, я не думаю, што калі сустрэцца і нават кульнуць чарку напрыклад, з Дэйвам Гролам, то ты пачуеш нешта сакраментальнае і нейкае шчыраванне, тому што ён цябе проста не ведае. Ну, нейкі там музыкант нейкі там з усходу. Там, Ну, я, дарэчы, пра гэта вот думаў, калі пра Хэтфілда. Я думаў, дзякуй Богу, што не я яго сустрэў, таму што мне таксама Пугач дасылаў фатаграфію. Я кажу: «Слухай, каб я сустрэў, як дзевачка, апісаўся, можа быць, абшчыкаўся і стаяў бы, пішчаў, ну, отмороженный, ну, сказаў бы, і ўсё». Ну, таму я думаю, можа быць, добра, што я яго не сустрэў. Кажуць, не кожны раз трэба сустракаць сваіх куміраў, ну, а паглядзець. Ну, ведаеце, калі б ён мяне, а мог бы мяне, як і девочку, где-то обидеть, сказать, что, ну, там, я не хочу с тобой, ведаеш, які б для мяне удар быў тады, вот так вот. Таму, Ну, ці спытаў бы: правильно, «Ты он дакладна кажа, басіст?» Ну. А вы падышлі, а вам трэба, можа, басіст? А, ну, слухайце, басіст трэба. Падмена не У трэба? вас там мяняецца не часта, кажуць. Если что, 503 64 78 через 29. Джеймс, калі ты глядзіш гэтую трансляцыю, ты ведаеш, куды тэлефанаваць. Слухайце, а якая музыка у вас зараз у навушніках увогуле? Гэта пытанне ў чаце. Можа, у вас ёсць зараз нейкі вось топ-ліст таго, што вы слухаеце? У мяне як бы ніколі не было топ-ліста, якія пастаянна. Ну, былі час ад часу падабанні, але я слухаю вельмі шмат рознай музыкі, у тым ліку і сімфанічную музыку. У тым ліку і той, што называецца сур'ёзнай музыкай, там класічную нават, венскую класіку і авангардную, і слухаю. Я просто не ведаю, якія вось, можа, я уже, конечно, узроставы такі, набліжаюся да пэўнай катэгорыі, але я, апроч беларускіх, там трэба сачыць, безумоўна, то я такіх сусветных маладых выканаўцаў, якія, ну, просто вось там, ну, тут просто ўсё, ты паслухаў і там, ну, нешта не заўважаю. Ёсць, слухаеш, но это звычайна это паўторы таго, што было ўжо. Ну, на мой погляд, я не ведаю. То бок можна по-рознаму, безумоўна, пісаць песні, можна штосьці новую кампазіцыі сказаць. Памяняць там, не 4 чвэрці зрабіць, там 7 чвэрці, но это все таксама было, насамрэч. Смяецеся? Слухайце, мне зараз проста гукач Ярик трындзіць пастаянна штосьці вушы. Ты не чуеш. Но і мне прапануе мне песню спець. Ну, спявай ужо, Ярик. Ой, бярозы Да, да. Гэта, да. Гэта рэклама, Ярослав. Ён кажа, панська моц трэба сказаць. Ну вось, а так, ну я не ведаю, так все музыкі не маюць так аднаго, двух гуртоў, якія толькі слухаюць, правда? Дакладна. Ну, ёсць вельмі шмат, ёсць там брытанская музыка, ёсць амерыканская музыка, падзяляецца на тысячу розных музыкаў. Там. Справа ў тым, што я хочу не то сказаць, што калі ты займаешся прафесійна музыкай, ты слухаеш для таго яшчэ, каб натхняцца. Ёсць у музыкаў такая справа, што, ну, можа, чалавек, я не я ўжо просто не памятаю, калі я быў смертны, ну, прабачце, калі ласка, да. Што, ну, мы натхняемся, ты кожны раз, у цябе ёсць голад, пэўны голад у музыкі, который ты хочаш натхніцца, штосьці новае граць, штосьці, нейкія новыя паттерны на інструменце зразумець для сябе, адкрыць для сябе нейкую новую музыку. І пастаянна ёсць голад. Таму сёння такі гурт можа спадабацца, як Лявон кажа, класычная музыка, і она натхняе ў тваёй менавіта творчасці, то, што ты зараз пішаш, альбо на якой хвалі ты знаходзішся сёння і што хацеў бы сказаць сусвету. Я думаю, гэтак для музыкі больш, а не так, што ў плееры кагосьці штосьці зайграла. Бывае, што і ты па радіо можаш паслухаць такое і зашазаміш, дзякуй Богу, што типа, а што гэта, і пачынаеш просто рыць, рыць, есці лыжкамі цэлымі гэтую, ну, музыку і думаць, што ты такое, чаму я да гэта не чуў. Слухайце, ну, і, між іншым, вельмі цікава бывае паслухаць нейкую старую музыку 60-х, 70-х, 80-х гадоў, якую ты ніколі не чуў, альбо слухаў там юнаком, ты ж, эй, ты нейкі там абы што. Напрыклад, Боб Дылан, я ніколі асабліва, для мяне просто некалькі гадоў таму это цэлы свет, як высветляецца, адкрыўся этого Боба Дылана альбо якого-нибудь Піта Сігера таксама. Я, ну, что-то пяе там нейкі барадаты дзядзька. Насамрэч это цэлыя сусветы, і это цікава вельмі чытаць тэксты, цікава вельмі глядзець, чым яны жылі і, ну, чым зараз шмат хто яшчэ жывы і зараз чым яны жывуць. Цікава слухаць розныя такія старыя Флітвуд Мэк які-небудзь. А я ніколі не слухаю гэты гурт. Зараз так паслухаеш, вау! Дарэчы. Флітвуд Мак — это просто неверагодны ўплыў на ўсю сусветную музыку. Так. Я для сябе яго адкрыў толькі ў 21 годзе. Ну. Першы раз пачуўшы, і я просто офигел. Такие Я Флітвуд просто Мэк, ішоў і Джефферсон думаў, што Airplane, ну, такие, ну, у нас не было прынята гэта все слухаць. Все слухали такое, ну, Наўпроставае, так? Слейд слухали. Я не ведаю. А цяпер это, ну, як бы так вельмі адгукаецца, і думаю, чаму. Ну і добра, што я тады не слухаў. Потому что зараз это абсолютно новая музыка для мяне. Адкрыцці музычныя. Я сапраўды сёння кайфую і прафесійна, і па-чалавечы, ну вось уключаю унутранага дзіцёнка і тут просто гляджу за вамі. І гэта вельмі кайфова з усіх бакоў. Дзякуй вам за гэты канцэрт. Ён працягваецца. Сябры, падтрымлівайце музыкантаў, падтрымлівайце праект, калі ласка, данатамі, таму што я нагадаю, што мы існуем без усякай фінансавай падтрымкі. Гэта вельмі важна і для нас, для таго, каб мы працягвалі гэтыя канцэрты, і для музыкантаў, якія таксама адчуваюць вашу падтрымку. Дзякуй, і мы працягваем. Ну і быў такі гурт, удзельнікі якога хавалі свае твары под маскамі, і мы зыграем зараз парачку кавераў на песні этого гурта. Раз, два, три, запрашаю вас, сябры, на гэты рынок, на гэты базар, дзе недарагі тавар. Окей, гудбай, прадаецца цэлы край, агароды і сады, вёскі і рэчкі, гарады. Ein, zwei, drei, з-пад такі уходзіць край. Эй, суседзі, смачна есці на абедзе, смачна! Смачна, калі твои карашы дачу, жонку і каханку свету прададуць на рынку гэтым. Раз, два, три. Браталі, пачакай, з-пад ногі уходзіць край. Нашы хаты, дзеці, жонкі, гэта ўсё цяпер чужое. Ага, не паспелі ніфіга. Спалі, ели, ели, спалі, паратрупер, галі, галі. Раз, два, три. Браталі! Раз, два, три. Браталі! Дзякую. Зараз яшчэ адзін кавер. Ведаеце, тады такія плёткі хадзілі, што там мой брат вакалістам хаваецца пад маскай. Так і было. А вы задавайце пытанні, калі ласка, і не адрывайце вачэй ад нашай трансляцыі. І не пераключайцеся нікуды, калі ласка. далі, канешне. Я чую, як там трышчыць па швах увесь чат. Людзі просто шалеюць. Клас. Ребята, накідайце яшчэ рэакцый, падтрымайце музыкантаў данатамі, таму што яны сёння падрыхтавалі для вас адмысловыя сюрпрызы. І зараз мы пра іх паразмаўляем. Ведаеце, мне падаецца, што зараз крыху не хапае ў беларускай музыцы пераемнасці пакаленняў. Ну вось раней былі вельмі папулярныя такія фарматы, як трыб'ют ці там альбом з каверамі. Зараз я памятаю, што, ну, вось, напрыклад, рабілі альбом кавераў «Синдром самозванца» і «Рэлікт». Вось у «Синдрома самозванца» быў вельмі цікавы кавер на «Ла-ла-ла-ла-ла». Вы яго слухалі, як вам увогуле? Так, конечно, я все каверы ты чуў. Ну, «Синдром самозванца» наогул вельмі цікавая фармацыя такая. Нечаканы кавер. Яны недавно зрабілі іншы кавер на Z з Новым годам. Той больш такі чаканы. А гэты такі ён электронны быў нейкі, мне здавалася спачатку, што можа не зусім ну, не зусім можа пасуе. Ну, насамрэч кожны мае права на сваё прачытанне і на сваё бачанне, так што я не супраць, калі ласка. Тут у нас у чаце было пытанне з зорачкай. У 2000-е НРМ сумесна з Карамай на адным з канцэртаў выканаў кавер на песню «Аўтабіяграфія» гурта Perfect. Пераклад Михала Анемпадыстава. Ці магчыма, што ў будучыні гэтая песня будзе запісана ў студыі? Гэта пытанне ўжо ўзнікала некалькі разоў і вздымалася, таму што той быў заняты, гэты быў заняты. Толькі там граў не НРМ. Там была такая сборная бригада, это былі першыя «Солідарніць Беларусю». 2006 год, і мы тут у цэнтры на Старушцы гралі канцэрт, быў поўны таксама, поўны цэнтр быў старога города, поўны цэнтр людзей. Ну і мы згралі эту Перфект, гэтую песню старую. І ну, гэтую мы з Варашкевічем спявалі, так. А яшчэ была одна такая «Chcemy być sobą», таксама Перфекта, і тую спяваў Маркоўскі, дарэчы, вакаліст. Мы толькі падпявалі. А, дарэчы, на каго з беларускіх маладых музыкантаў, з маладых артыстаў вы б хацелі кавер? І ці ад каго з беларускіх маладых музыкантаў хацелі пачуць кавер на сябе? Ну, вы скажите, на кого? Не? Я бы зрабіў кавер на таких, прычым такі рок-кавер на зараз такая папулярная электронная музыка ў Беларусі, бо мне здаецца, што это менш затратна. Зрабіць канцэрт можна проста ў ДК нейкім, нават сельскім. Там не так шмат інструментаў. Вось на нейкую папулярную цёцю, якая спявае там штосьці каля народнае, і людзі, в прынцыпе, любяць. Вот можна было такое что-то іспахабіць рок-рыфамі, напрыклад. Ну, давайте пра наступны трек, які зараз А наконт, прагучыць, так? наконт пераемнасці я могу сказать, что это ў Беларусі вялікая трагедыя, потому что гэта як бы мы пачынаем все з нуля, з голага поля, бо у нас за ўсю гісторыю, найноўшую гісторыю Беларусі, ніколі не было рок-радыё нават. Было аўтарадыё, якое час ад часу круціла нейкія рок-песні беларускія, і гэта за это ім і так вялікі дзякуй. Але каб была просто хваля, якая займаецца просто рок-н-ролам і круціла сусветна, як тут, як у любой краіне это ёсць. Куды не прыедзеш, Нямеччына, Штаты, Польшча, Брытанія, там ёсць такая станцыя, якая спецыялізуецца на рок-музыцы, і яна круціць сусветнае і свае там паміж гэтым. І таму гэтыя свае яны могуць быць і там 79-го году разліва, напрыклад. І все выдатна это ведаюць. Яна рэмастэрыцца, там крыху падпраўляецца, штосьці яшчэ. І народ ведае выдатна гэтыя песні. Як тут, ну, даўным-давно няма там Манам. Быў час, калі ўжо не было Лэдзі Панк. Цяпер зноў ёсць. Но все ведаюць старыя песні Лэдзі Панк. І я ў тым ліку. Студэнты заўсёды там увесну адрываюцца пад іх на студэнцкіх вечарынах. Это просто традыцыя вось. класная. Ну, вось, Давід Падсядла з імі выступае на адной сцэне. Магутны, ну, папулярны артыст падлеткавы. Ну вось, як у нас запытайся пра Бонду каго-небудзь, ну што Бонду, што гэта? Ну, ўсё наперадзе, то што ў новай Беларусі трэба новую культурную палітыку праводзіць. І ўсё гэта, ну, трэкаў няма, але все равно можна рэстаўраваць гэтыя запісы. Это не так все цяжка зрабіць. І трэба рабіць радыё, якое будзе гэта круціць, і сваю спадчыну, і сусветную. Это просто. На жаль, культурная палітыка РБ за апошнія гадоў 30 з нечым, она, ну, Мякка кажучы, пакідае жадаць лепшага. Груба кажучы, мы не будзем, таму што дзеці глядзяць. Дамы. Дзеці, закрыйце вушы. Я ўпэўнены, што на рок-радыё будучыні Беларусі будзе гучаць наступная кампазіцыя. Я ведаю, што яна нарадзілася хутчэй як жарт, але давайте вось пра што. Як з таго часу памянялася ваше бачанне таго, што такое рок-музыка? Ну, для мяне пэўным часам, калі мяне мучыў юнацкі максімалізм, рок-музыка была нечым падобным да рэлігіі. Мне здалося, вось я этому служу, гэтаму мастацтву. Ну, цяпер я разумею, і жыццё, і сусветная гісторыя, у тым ліку гісторыя культуры, дае зразумець, што это таксама такое мастацтва, роўнае, не лепшае за выяўленчае мастацтва ці то за літаратуру. Яно зараз перажывае не лепшыя часы, але ну, магчыма, это ўсё ідзе хвалі, потым зноў будзе на ўздыме. Но насамрэч гэта просто мастацтва, і ты можаш быць там альбо пад'яднацца да высокага кшталту этого мастацтва, альбо да нізкага, альбо дзесьці пасярэдзіне плысці. Это хто як захоча, і да этого трэба ставіцца просто спакойна, просто вось ты не тое, што служэнне гэтаму, не, гэта узбагачае цябе, а ты узбагачаеш гэта ўсё. І калі это яшчэ і людзям падабаецца, так это зусім шчасце. Сябры, я хачу, каб зараз вы адчулі вось гэты момант. Зараз прагучаць песні, з якіх пачынаўся беларускі рок, беларускамоўны рок. Гэта песні выдатных беларускіх гуртоў, пра якія зараз, на жаль, мала хто памятае, а варта. Я хачу, каб вы іх уважліва паслухалі і адчулі тое, што ёсць беларускай музыкай. Дзякуй, мы працягваем. Я не люблю шыкоўных бараў, я не прыхільнік эстэцтва. Мне не даспадобы духоўны гандаль і талент, які прадаецца. Я не люблю салодкіх спеваў і песень рэстаранны варыянт. Я з тых, хто не шкадуе свае нервы. Я рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традыцый. Гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Я рок-музыкант старых традыцый. Гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Я супраць блакітных і залатых. Я не выношу пустыя вочы. Ведайце, я не з тых, хто жыве па законах ночы. Хай праўда заменіць паветра, гітара скрыгоча, як сцяг. Я сабе застануся верны. Я рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традыцый. Гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Я рок-музыкант старых традыцый. Рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традыцый. Гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Я рок-музыкант старых традыцый. Гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Я рок-музыкант. Я рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традыцый. Гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Так, з гэтага пачыналася ўсё. Зараз вы казалі, што з Полацку слухаюць людзі. Быў такі полацкі гурт. «Мясцовы час». Ну, Новополоцкий, Полоцкий, это все близко там. Вырашылі выканаць одну старую ягоную песню. Паспрабуем, ці атрымаецца. Ну, калі не, дык не судзіце строга, это же не наша песня. Ледзь гарыць свечкі агонь, ранак спужае мой сон. Вось і ўсё, скончылася ноч, сонца ўзыходзіць на трон. Новы дзень, што ты прынёс? Радасць і, можа быць, смерць. Падкажы, сумны мой лёс, што Богам дадзена мне. Скажы мне, як мне жыць і што аддаць, каб на сканчэнні год я змог сказаць: я жыў, я жыў, я жыў, я жыў. Каб пражыць і не згубіць помнік зямлі запавет. Дзе б ты не быў, дзе б не блукаў, спрэс пакідаеш свой след. Скажы мне, як мне жыць і што аддаць, каб на сканчэнні год я змог сказаць: я жыў, я жыў, я жыў, я жыў. Скажы мне, як мне жыць і што аддаць, каб на сканчэнні год я змог сказаць: я жыў, я жыў, я жыў, я жыў, я жыў. Я жыў. Запалі свечкі огонь, успомні адвечны закон. Вось і ўсё, скончыўся дзень, сонца садзіцца за ўзгор. Гэта сапраўды легендарна. Сябры, дзякуй вам шчыры за гэты цуд, дзякуй вам за тое, што для нас, для ўсіх працягваеце вось гэтую несці спадчыну беларускай рок-музыкі. Ну, насамрэч, такія пазітыўныя ёсць працэсы, таму што цэлы альбом кавераў, і прычым і гэтая песня там была, як высвятляецца, я просто чамусьці не чуў. Выпускаюць гурты, выпускае і «Синдром самозванца», і «Рэлікт». І Ну, вось «Рэлікт». гэта акурат было на альбоме «Рэлікта» гэтая песня. Так. Ну, просто «Рэлікт» не назавеш маладым гуртом. Хлопцы ўжо граюць больш за 20 год і просто. Ну, па нашых цяперашніх меркаваннях гэта яшчэ так. Пачынаюць толькі творчы шлях. У нас назапасіліся пытанні у чаце. Я хачу вам іх агучыць. Пытанне правакацыйнае, падрыхтуйцеся. Карта пабыту ці канцэрт на стадыёне «Дынама»? Што маецца на ўвазе, я не разумею. Ну, ці карта побыту ў Польшы, ці канцэрт на стадыёне «Дынама». Разам з сёстрамі, не будзем называць прозвішча. Я ўпэўнены, што гаворка пра сольны канцэрт. А пра сольны, ну, ясна же, канцэрт на «Дынама». Якія тут пытанні яшчэ, Ну. так? Вось мы сёння размаўлялі пра хатніх гадаванцаў. Лявон распавёў пра сваіх. Хлопцы, а ў вас ёсць нейкія хатнія гадаванцы? Не, у мяне не. Не? Ёсць у маіх дзяцей папугайчыкі. Папужкі. Так, колькі? Два. Адзін блакітны і жоўты. Жоўта-блакітныя папужкі. Як прыгожа. Адмыслова. Клас. Так, конечно. А ў цябе? Сабачкі маленькія, але стары ўжо. Амаль 15 гадоў. Ого! Дык гэта старажылы сярод сабак. Класна. А як? Не, собаки некаторыя до 20 могуць дацягнуць. Ну, я чуў такое пра катоў. Сабакі ж, ну, нібыта менш жывуць. Ну, вялікія, як не дзіўна, то вялікія сабакі жывуць меней хай за жыве, маленькіх. хай жыве, конечно, ты што? Вялікія жывуць меней за маленькіх. І рэкардсмены, як не дзіўна, это йоркшырскі тэр'ер. Мы размаўлялі пра канцэрт на «Дынама». Давайте пафантазіруем троху. Як вы сабе ўяўляеце ўвогуле ідэальны канцэрт? Што гэта? Камернае нешта ці рэальна стадыённае? Ну, вось канцэрт па вяртанні ў Беларусь, напрыклад. Не, дакладна не камерная. Конечно, стадыённая. Я ўвогуле, ведаеш, ну, для меня жывыя канцэрты, рок-канцэрты, гэта ў першую чаргу энергетыка. Вось гэты драйв, эмоцыі, вось гэтыя мурашы па скуры, да? Вось гэты кайф, абмен энергіяй, калі шмат тысячны натоўп. А я дык люблю і камерныя таксама. Но па вяртанні ў Беларусь 100% будуць камерныя. Зараз этими камернымі все засыпано просто, можно сказать. Потому что людям это, ну, зручней рабіць канцэрт мяне аднаго з гітарай ці з Алесем канцэрт мой, ці то з Пашам мой канцэрт. Так прасцей. І зараз такая камернасць, она зашкальвае. Я вельмі люблю этой камернай. З людзьмі можна паразмаўляць, пасмяяцца, там, пражартаваць. Так, зусім іншы пасумаваць. вайб. Ну, Так. зусім іншы. Ну, але, безумоўна, не свае. хапае гэтых, ну, калі 3000 там, ну, хаця б 1000 ў клубе. Я мяркую так, што ідэальны канцэрт, мы ўсе яго чакаем. І калі гэта будзе плошча імя Кастуся Каліноўскага ў цэнтры Мінску, і ўсе мы гэта сустрэнем якраз такі з нашым, можа быць, і нават не сольным канцэртам, ну, няхай яшчэ будуць хтосьці запрошаны. Ну, першы хай конечно. будзе не сольны, безумоўна. Ну, але першы якраз трэба, каб такі, быў да, я думаю, што маласольны. Я прапаную там яшчэ рэюніон гурта Deviation, напрыклад. Ну, мы все, думаю, чакаем аднаго. Вот это будзе ідэальны, да, ну, дакладна, што зараз у гэты час. Слухайце, а ці складана ўвогуле пісаць песні ў эміграцыі? Пра што ўвогуле пішацца, а пра што не пішацца ў эміграцыі? Ну, для мяне дзіўнае пытанне. Пра ўсё пішацца, як і там Вось пісалася. Альбом «Эмігранты», да? Не, ну як «Эмігранты» альбом, безумоўна, трэба было, каб выйшаў, бо это быў такі пераломны этап, калі мы адчулі, што мы ўсё ж такі эмігранты, а не тое, што, ну, мы прыехалі там ненадоўга, мы там вот хутка вызваліцца Беларусі, мы прыедзем, мы пакуль што тут не будзем кватэру не будзем здымаць, вот год праходзіць, ну, даводзіцца здымаць. І вось калі ты пачуваешся ўсё ж такі уже, ты разумееш, што ты эмігрант, і пра это можна в адкрытую казаць, а не то, што, ну, не, мы тут. Так, прыехалі проста. Турыстамі. Так, проста прыехалі, так, мы турысты, ну, затрымаліся на 10 месяцаў. Вось. Ну і пра гэта трэба было, безумоўна, і трэба і пра ўсё ж цяжка это растлумачыць. Ну, у Беларусі, наадварот, у Беларусі мяне адзін раз напаткаў такі творчы крызіс сур'ёзны, калі мне не пісаліся песні свае. Пісаліся толькі нейкія утылітарныя і такія, вот «Белая яблоня грому» на той час выйшла, што вот на чужыя вершы. Ну, таксама это патрэбная праца, я лічу. Але это было пры поўнай амаль што адсутнасці сваіх. Ну, просто вот не пісаў, пішаш, пішаш, да, о, нормально, завтра глядзіш, а вы што? Ну, цяпер такого няма і блізка, нават, трэба сказаць. Ну і гастрольная траса пашырылася магутна. Я ведаю, што вы недавно вярнуліся з гастрольнага туру па Амерыцы. Они былі не першы раз, але як увогуле ўражанні? Таму што я ведаю, што нас вельмі шмат людзей з ЗША зараз глядзіць. Ну, я і раней таксама наведваў Злучаныя Штаты, пачынаючы з 2005 году. Але для некаторых беларускіх артыстаў гэтая краіна настолькі адчынілася, што яны не вылазяць проста. Проста яны двойчы на год туды лётаюць з нармальнымі турамі. Я толькі рады, што так адбываецца. Ну, просто калі ты жывеш, вот як мы ў Менску, то все роўна ты частка вось гэтай сістэмы, якая там ёсць, як бы там ни было. І табе цяжка сабрацца кудысьці выехаць, тым болей так далёка. З Менска нічога не ляціць да Нью-Йорка. Ты трэба ехаць, спачатку ляцець у Вену ці Амстердам, і адтуль уже ляцець. І, дарэчы, і запрашаюць таксама так са скрыпам, думаеш, а это іх запрашаць, яны пакуль не надаедуць, там это і візы, шмізы. А тут не трэба візы. Ну, в сэнсе, в Амерыку трэба, але, ну, это вырашанае пытанне. А по Европе наогул ты едешь в какую-нибудь Гаагу играть, ничего тебе не трэба, абсолютно. Ці в Утрехт, ці в Берлин наогул сел, 4 гадзіны ты ў Берлине, просто сам на машине можешь ехать. Адсюль, ну, теперь до Вільні ехать 5 гадзін, 4,5 нават пры жаданні. А з Менска ўсё далёка атрымліваецца, потому что ёсць мяжа, і невядома, наколькі ты там застряў. У меня дагэтуль, вот я подъезжаю до мяжы, і цяпер на літоўскай мяжы польскія памежнікі правяраюць. Мне заўсёды, я пад'язджаю, мне все сціскаецца. Так, я думаю, так, зараз пачнуць пытацца. Ну, у мяне былі розныя гісторыі на мяжы. На якія? Ну, такія, што, напрыклад, што за літаратуру правозім. А я тады рабіў на Белсаце «Назад у будучыню», гістарычны такі сумесь блога з гістарычнай праграмы. І я вёз з сабой шмат кнігаў, які мне трэба было чытаць на тэму. І яны просто на заднім сидзенні валяліся. І, ну, там спыняюся, там что-то пагляджу, там. Каб оно было ў галаве пастаянна. Ну, і гэта былі выдадзеныя ў Беларусі, Арлова, там, Тараса, розных аўтараў. Ну і нейкі асабліва пільны памежнік. Это былі нейкія выбары ў какой-то там Верховный Совет, не ведаю куды. Я так: «А что это за литературу провозим?» Я говорю: «Официально завезли и провозим». «Вот только не надо мне рассказывать». Ну и я там на 3 гадзінкі так. Пакуль не прыйшла начальніца змены мытнай, паглядзелася, а яшчэ быў альбом Крамбамбулі «Драбадзі драбада». Это вот тетрапак такой. Они взяли его весь распаковали. Всю эту кардонку, они, потому что они думали, а раптам там что-нибудь внутри. Ну, и это уже и собачку подводили, уже все там было. Пасля таких рэчаў, конечно, ну, да мяжы стаўленне такое, не вельмі пазітыўнае. Сябры, давайте зробім пераклічку ў гэтым чаце, дзе б вы хацелі пабачыць гурт «Вольскі». Абавязкова пачытаем, пабудуем гастрольную трасу, пабудуем же. А? Ну, пабудуем. Я так ужо Вон сядзіць менеджер, он все, уже пачаў будаўніцтва. Уже. Ужо ў казцы. Слухайце, я так тоненька падводжу да наступнай песні. У 2020 годзе у вас нават цэлы альбом выйшаў пад назвай «Амерыка». Што вас увогуле натхніла на менавіта такі амерыканскі альбом? Ну, зноў тут з прадусарам такая праца. Мяне спачатку, калі я в 2005 годзе першы раз прыляцеў у Злучаныя Штаты, то тамтэйшыя беларусы казалі: «Напишите что-нибудь вот про Амерыку, напишите, калі ласка». Я нешта пачаў крэмзаць, нічого не атрымлівалася. Я падумаў: «Ай, ну, адкладу да лепшых часоў». А потым мне пабачыліся з Сноры у Вільні, у яго там студыя. І он говорит: «А я ўсё лета правёў вось з жонкай у Нарвегіі ў гарах, і мы слухалі толькі музыку 60-х гадоў і кантри-вестерн. І вот эту американскую, і так вот классно, так». Я кажу: «Так можем альбом такі зрабіць». І он: «Ну, ты думаешь?» Я говорю: «Ну, чаму не? Так давай зробім, конечно». Ну, і мы зрабілі такі рэверанс у бок 60-х гадоў. Ну, і это, я ведаю, што шмат хто не любіць кантры, но я стаўлюся вельмі нармальна. Там ёсць такі гэты блок таксама. Ну, эта песня, якая зараз прагучыць, она там вылучаецца з гэтага ўсяго альбому. Ну, она такая больш-менш амерыканская таксама. Вы ўжо, напэўна, здагадаліся, што гэта будзе за песня. Таму рыхтуйцеся слухаць адзін з галоўных хітоў гурта «Вольскі». Калі ласка, падтрымлівайце гэтую трансляцыю. Я хочу нагадаць, што выдаткі на гэтую трансляцыю складаюць 2000 еўра. Паглядзіце на лічыльнік, які вось версія экрану ёсць, і падлічыце, колькі у нас зараз сабрана грошай. Падтрымайце музыкантаў, падтрымайце іх працу, таму што яны сёння працуюць для вас, спяваюць менавіта для вас, і працягваем слухаць канцэрт. Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма. Есть турма. Не ты натыкаешься на сцену, а яна на цябе. Не ты падаеш у бездань, а яна ў цябе. Не ты выключаеш святло, а яно цябе. Як на вайне, як на вайне, як на вайне, як на вайне. Што застанецца, калі попел пакрые ўсё? Што застанецца, калі ветер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў, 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 толькі любоў. Дзякуем. Секундку, тут троху гітара трэба падладзіць. Я не бачу вашых рук. О, бачу. 100 гадоў самоты, невядома, ці то вера ў васкрэсне. Сонца над балотам за калючым дротам здратавалі песні. Дзе ты, мой свет? Дзе ты, мой край, дзе ты, мой смех, хто цябе скраў? Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне. Вечнае блуканне, і ніхто табе нічога не параіць. Тут канфлікт лакальны, і ўсе схільныя абразіць ды параніць. Хочаш бяды, можаш папіць мёртвай вады з чорных крыніц. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, маё каханне. 100 гадоў самоты, 100 гадоў гульні ў самаабарону. Вораг кіне змовы, забраў звера, ператворыцца раптоўна. Ён прынясе шэрай парой чару табе з чорнай вадой. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, маё каханне. Так, зараз крышачку. Прабачце секунду. Что там, паўзе? Ну. Ну, добра. Калі ўжо будзе немагчыма хацець і верыць і магчы, сабе ты выбераш айчыну між рэспектабельных айчын. І тая новая айчына, і тая новая зямля, і бліскучая жанчына, яна твая і не твая. Але дзе твая айчына, як стомленая жанчына? Глядзі, вунь твая. Зараз будзе песня, это першая рэакцыя на тое, што адбылося у Беларусі пасля выбараў. Это было цяжка, но тым не менее мы вельмі хутка это зрабілі. Паслухайце, калі ласка. Ворагі народу не я і не ты. У ворагаў народу вагнатопныя шчыты. У ворагаў народу вадамёты і гранаты. Ворагі народу гоняць нас за хаты. Это непазбежна, як закон природы. Жыць будуць вечна ворагі народу. У адзіным месцы іх чакаюць змены у агні пякельным. От ворога народу ползя смурод. Для ворога народу вораг народ. Яны яго прэсуюць, душаць і рэжуць, і з тэлеэкрану трапёна брэшуць. Гэта непазбежна, як закон природы. Жыцця будуць вечна ворагі народу. У адзіным месцы іх чакаюць вельмі у агні пякельным. Это непазбежна, як закон природы. Жыцця будуць вечна ворагі народу. У адзіным месцы іх чакаюць вельмі у агні пякельным. Ворагі народу! Ворагі народу! Ворагі народу! Ворагі народу! Вочы ворага народу пустога пусцей. Ворагі народу вучаць нашых дзяцей. Ворагі народу раздаюць прысуды і ў газетах публікуюць свой радок паскудны. Ворагі народу не ты і не я. У ворагаў народу ёсць таксама сям'я. Яны ў выходны дзень выязджаюць на прыроду, яны лічаць, што народ вораг народу. Это непазбежна, як закон природы. Жыцця будуць вечна ворагі народу. У адзіным месцы іх чакаюць вельмі у агні пякельным, у агні пякельным. Это непазбежна, як закон природы. Жыцця будуць вечна ворагі народу. У адзіным месцы іх чакаюць вельмі у агні пякельным. Это непазбежна, як закон природы. Жыцця будуць вечна ворагі народу. У адзіным месцы іх чакаюць вельмі на агні пякельным. Грэецца патэльня. Ворагі народу! Тут так тепленько стало. Ну, горача. Просто. Ой. Вы ж дзяліцеся ўражаннямі, як вам падабаецца, не падабаецца. Ці моцныя грэхі інструментальныя мы дапускаем. Ці ўсё класна. Добра, зараз такая шчымлівая песня з альбому «Гравітацыя». Она называется «Зніклыя людзі». Сумная песня досыць. Но гэта рэчаіснасць. Хто гэта? Яна, не яна. Хто гэта? Ён, не ён. Такая была з мільёну адна. Такі быў адзін на мільён. Такая была адна на 100 год. Такі быў адзін у жыцці. Не ўбачыш яе, не ўбачыш яго, дзе табе не ісці. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Жылі былі, ішлі праз гады, праз востры імпэт малады, праз гарады, праз знакі бяды, праз спёку і халады. І той, што справа, заўсёды які іскрыцца усмешкай сваёй. І тая, што злева, якой навекі прызначана быць маладой. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Всё цвіло, з кім гэта было, мы все былі, не былі. Аблокі плывуць, міргае святло, паўзе туман па зямлі. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Дзякуй вам, дзякуй за гэтую песню, дзякуй за гэты выступ. Вельмі складаная кампазіцыя і, на жаль, яна з кожным годам становіцца ўсё больш актуальнай. Вы правільна адзначылі, што гэта жыццё, але не хочацца скончыць гэты выступ на такой трагічнай ноце. Таму, сябры, папросім музыкантаў на біс, а? Хочаце легендарныя хіты? Ну, давайте, у чаце, крычыце, тупаціце, патрабуйце легендарныя хіты ад музыкантаў, яны абавязкова іх сыграюць. Патрабуйце. Дарэчы, я ўжо зрабіў свой данат, бачыце? І вы можаце таксама яго зрабіць. Гэта робіцца вельмі проста. Таму скажыце дзякуй музыкантам за іх працу, за тое, што яны сёння робяць для вас такі выступ для беларусаў па ўсім свеце. А я пакуль агучу вашыя пытанні, пакуль яны яшчэ ёсць. Лявон, магчыма, ёсць месца, у якім вы яшчэ не выступалі, але б вельмі хацелі. Ёсць такое? Хо, Аўстралія. цікава. Ну, Аўстралія, Новая Зеландыя, Японія, конечно, хацелася. Інданезія. Інданезія я не ведаю, но Аўстралія, Новая Зеландыя хацелася б, так, безумоўна. Запрашайце. Ці нас глядзяць з Аўстраліі, з Новай Зеландыі людзі? Калі так, пішыце ў чаце, запрашайце музыкантаў, яны да вас прыедуць. Гэта лёгка арганізаваць. Ці, можа, Аргентына, Бразілія, таксама, я ведаю, там людзі любяць музыку. Прывітанне маім сябрам бразільскім, прывітанне Волі, якая дакладна глядзіць нас з Бразіліі, я ведаю. Таксама будуць вельмі рады бачыць я вас, ну, я ўпэўнены. А пакуль яшчэ одно пытанне да музыкаў. Што на першым месцы у вас на канцэрце? Якасны гук і выкананы тэхрайдер ці душэўны энергічны канцэрт, але з недасканалым гукам? Ну, розна бываюць рэчы. Ну, насамрэч, самае галоўнае — энергетыка канцэрта. Можа быць і паганы гук, і это будзе такі абмен энергіі, што просто фантастыка. І неаднаразова бывалі канцэрты, дзе былі па гуку такія былі, ну, непрыемнасці всякие, а тым не меней публіка ўспрымала увесь канцэрт просто на ура і Ну, і быў класны абмен Ну, энергіяй. адно другое не выключае, дарэчы. Дакладна, Калі так. класны гук, тэхнічны райдер, у тым ліку бытавы райдер у грымёрцы. І, як бы, ён спрыяе ўжо якасці канцэрта. Ну, але, Настрою музыкаў як мінімум. Ну, але, канешне, пагаджуся з тым, што, ну, я ўжо казаў, што для мяне энергетыка, публіка, вось гэты кайф, драйв, гэта самае галоўнае. Да, але калі ёсць яшчэ добры комбік і добры гук, то, канешне, тады яшчэ лепей. Ну, дарэчы, а ёсць нешта вось такое замарочанае, адмысловае ў побытавым райдары гурта «Вольскі»? Не, мы ганарымся, што у нас нічого такого замарочанага няма, і гэта насамрэч не трэба, навошта все, каб было люстраное. Не, нам дастаткова одно люстэрка, каб было поўны ад падлогі да столя. Не, насамрэч, каб было просто поўны рост. А такога нічога, што там, я не ведаю. Ці вы што-небудзь прыгадваеце? Да, не, конечно, у нас водичка звычайна. Ну, ёсць, ведаеце, ёсць розныя выканаўцы, у тым ліку беларускія, якія улучаюць у райдер, напрыклад, струны. Ёсць нават такія, якія раней улучалі шкарпэткі. Так. Но мы там такім ніколі не займаліся. Хаця трэба падумаць. Пра тэхнічныя дэталі вось прыляцела яшчэ пытанне ў чат: што Лявон больш любіць, стратакастр ці Лес Пол? Ну, стратакастер у мяне ёсць, Лес Пола у мяне няма. Вось у мяне такі Gibson Midtown і вось гэты Explorer. Так што мне хапае гэтых Гібсонаў, мне не трэба Лес Пол, насамрэч. Ну, калі будзе, то я не супраць. Калі вы хочаце падараваць, то, калі ласка, я згодны. У вас ёсць Лес Пол, сябры? Лявон прыме ў падарунак. Ну, стратакастер не трэба, мне ёсць стратакастер. Тут просто няма, не влезла ў машыну, столькі ўсього трэба было весці. На вашу думку, у чым сакрэт доўгай творчай кар'еры для гурта? Толькі ва ўзаемаразуменні, і всё. Калі людзі не з цягам часу людзі, разумееце, ёсць такая тэндэнцыя, калі яны не развіваюцца, калі яны аддаляюцца, яны псуецца характар. І потым пачынаецца, што розныя версіі сваёй значнасці ў гурце ў розных людзей пачынаюцца. Ну, і гэта, конечно, псуе всю атмасферу і такі. Ну, але мы маем вельмі шмат прыкладаў гуртоў, якія там і 30 і болей гадоў разам. І уже некаторых з першага складу нават і няма людзей, а некаторыя ёсць і працягваюць існаванне. Галоўнае разумець адно аднаго і дараваць, калі што. Хто найлепшы паэт Беларусі? Гэта пытанне ад Ад гледачоў. Это не ад мяне. Ну, я на такія пытанні звычайна не адказваю. Улюбёны пісьменнік, найлепшы паэт, лепшы гурт. У Беларусі заўсёды зямля багатая на паэзію. Я быў упэўнены пэўным часам, што быў найлепшы Барадулін сярод тых, хто жыў. Прынамсі, это сапраўдны быў паэт, які мог зарыфмаваць всё, што хочаш, і пра всё, што хочаш, напісаць. Это, ну, гэта паэт, народны паэт. Цяпер шмат ёсць маладых паэтаў, якія вельмі нармальна, вельмі адэкватна і вельмі пераканаўча займаюцца, хацеў сказаць, рамяством, ну, хутчэй за ўсё, гэтай галіной творчасцю. І я не буду ўсіх, ну, дастаткова Хадановіча. Ну, но я не кажу, што гэта найлепшы, таму што, можа быць, дзесьці ў Ёцавічах сядзіць нейкі малады хлопец, які супер гениальны паэт, а пра это ніхто не ведае і ніколі не даведаецца насамрэч. Я недавно рабіў выпуск Міністэрства сепультуры пра гурт НРМ. Дзякуй, што пагадзіліся паразмаўляць. Не так уже і недавно это. Ну добра, даўно рабіў выпуск пра гурт НРМ. Дзякуй, што пагадзіліся паразмаўляць. Я разумею, што гэта не проста, часам эмацыйна. Нават ваша ўражанне ад таго, што вы ўбачылі. Ну, я не здзівіўся, і нічога не было для мяне новым, то, што я там бачу. Тое, што я чакаў, тое я і бачыў. Сябры, надышоў час хітоў, легендарных хітоў гурта НРМ. Гатовы іх пачуць? Клічам музыкаў на біс. Давайте, закидывайте свае данаты. Зараз прагучаць песні, якія вы ведаеце на памяць, і будзеце спяваць разам з імі. Танчым, спяваем, адрываемся пад гурт «Вольскі». Это класна, тым болей, што мне патрэбна дапамога тут. Тут вельмі горача, вельмі суха. Я уже просто не, этой верхней ноты мне будет тяжко. Таму вы, калі ласка, помните, там есть такое. Помните? Легкие, легкие наши. Вот это наши далек вы и спяваеце, добра? А я, может быть, час ад часу буду пропускать. Окей? Вы таксама ў студыі, добра? Окей. Здымай сядло, гаси святло, павлечы снег на бяло. Ці то не снег, ці просто час змяняе свет, змяняе нас. Растуць дамы пасля дажджу, будуем мы сваю мяжу, будуем мы магутны мур, каб там схаваць сваю душу. Легкие, легкие, наши далекие, тяжкие, тяжкие, близкие наши, светлые, светлые, наши померлые, темные, темные, наши, что темные. У светлом сне, ці цёмных днях сказали мне, что ты моя. Ніхто нічый, усе свае, і кожны дбае пра сябе. Кожны сам сабе бальзам на раны лье ночной порой. І мы глядзім безглузды фільм, дзе кожны сам сабе герой. Легкие, легкие, наши далекие, тяжкие, тяжкие, близкие наши, светлые, светлые, наши померлые, темные, темные. Было і ёсць, і наша злосць, нібыта ў глыбках нашых кость. Над намі страх, нібыта сцяг, і мы жывем, нібы ў гасцях. Збірай сяброў, запальвай газ, усё стагоддзе декаданс. Здымай сядло, гаси святло. Легкие, легкие. Дзякуем. Ну і гэта была песня апошняя з Бісавых, дэпрэсіўная. А цяпер будуць толькі вясёлыя, но іх будуць толькі дзве. Мы же не будзем гуляцца ў шоу-бізнес, сыходзіць, прыходзіць. Зараз дзве вясёлыя песні, і на гэтым мы з вами развітаемся. Але зараз уважліва глядзіце, пішыце нам, данацьце. Мы з вами, дзе вы там не былі, нават калі вы ў Йоцавічах, мы вельмі любім гэтую вёску, то мы з вами таксама. Калі мне будзе горача у лютым, калі мне будзе ў ліпені халодна, калі ў натопе будзе мне самотна, глядзі, не забывайся пра мяне. Спявай песні пра каханне, каханне, спявай песні пра каханне, каханне. Калі за мною прыйдуць санітары, маю гітару ім не аддавай. Глядзі, не аддавай маю гітару, возьми маю гітару і спявай. Спявай песні пра каханне, каханне, ка-ка-ка-ка-ка-каханне, каханне. Uno, dos, tres, cuatro. Няхай моя удача зновку плаче, і зновку мне камон, няхай, няхай. Пакуль трубить труба, і в очі бачить, співай, спявай мне пісню про кохання. Спявай мне песні про кохання, кохання, ка-ка-ка-ка-ка-кохання, кохання, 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 ка-ка-ка-ка-ка-кохання, кохання. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дзякуй, дзякуй, сябры. Ад Імя ўсёй каманды Сепультуры Alive. Я хачу, каб зараз вы паказалі вось нашу каманду, якая працуе над гэтай трансляцыяй. Я вельмі хачу сказаць дзякуй усім, хто нас глядзіць і падтрымлівае. Гэта вельмі важна. Дзякуй вам, сябры. Зараз вы бачыце на экране усіх нашых супорцераў. А таксама я персанальна хачу сказаць дзякуй Ксеніі, Анастасіі, Боліку, Дзянісу, раскошнай Аўдзі і Мова Неўрова. Гэты праект адбываецца дзякуючы усім вам, людзям, якія падтрымліваюць яго, данацяць на яго. Ну а цяпер мне падаецца, што мы не дачулі сёння адну вельмі важную песню. Вы ведаеце, якую песню мы сёння не дачулі? Пішыце ў чаце, крычыце: «Гей, ла-ла-ла-лай!» І ўсе мільёны гэтых гледачоў зараз спяваюць гэтую песню. Я чую мільёны праз гэты чат. Разам з намі, Сябры, давайте, калі ласка. дзякуй вам за гэты цудоўны канцэрт. Дзякую усім, хто працуе над Сепультурай Alive. Дзякую усім, хто глядзіць гэты праект. Тры чарапахі! Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме ў пятлю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы і з людзьмі успалюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца ва трох кітах. Разам! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея і Боба Марлея, не было Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Леннона, ні Карла Ліннея, і тры чарапахі былі. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Ей! Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай. Эй! Ты не чакай, чаканне настала. Эй! Ты не чакай, ты не чакай. Яшчэ раз! Эй! Ты не чакай, чаканне дастала. Эй! Ніхто не чакае! Uno, dos, tres, cuatro. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай, ніхто не чакае. Жыве!